Гэта БСДП Ньюс, праграма, у якой мы будем адказваць на самыя актуальныя пытанні. Добрый дзень. Меня зовут Александр Бураков. Сегодня мой собеседник, старшыня Белорусской социально-демократичной партии «Громада» Игорь Петрович Борисов. Добрый день. Добрый день. Игорь Петрович, ну давайте с месца ў кар'ер. Да? Самае актуальнае пытанне – гэта Юрый Воскресенскі, з якога насамрэч яшчэ не зняты абвінавачанні ў крымінальным злачынстве. Але ён вызвалены быў з СІЗА КДБ, гэта ўсе ведаюць. Вось ён зараз зарэгістраваў установу пад назвовам «Круглы стол дэмакратычных сілаў». І нібыта гэта такі крок для арганізацыі перамоваў з уладамі. Як ставіцца БСДП да гэтай ініцыятывы і, магчыма, вы асабіста да гэтага чалавека? Я б сказаў, што асабіста гэтага чалавека не ведаю, але яго ініцыятыву можна назваць прафанацыяй, таму што для перамоваў не трэба рэгістраваць нейкія установы і імітаваць працэс. Калі перамовы ў грамадстве назряваюць, тады все вось гэтыя статусы, яны, як кажуць, абсалютна не да патрэбы, маецца на ўвазе, юрыдычныя. Тут мае значэнне, каго ўлада прызнае суб'ектаў для перамоўнага працэсу. З таго, што мы зараз бачым, улада нікога не хоча прызнаваць, ні з кім сядаць за стол перамоваў дзеля таго, каб вырашаць сітуацыю ў Беларусі. Якую сітуацыю маю на ўвазе палітычны крызіс, у які яна яе падштурхнула, грамадства маю на ўвазе, яго грамадства падштурхнула, пасля сфальсіфікаваных вынікаў выбары 9 жніўня. Тым не менш, ваш калега і ваш добры знаёмы, старшыня партыі БНФ Рыгор Кастусёў, ён сеў за адным сталом з Воскресенскім, з Шпакоўскім. Была такая праграма, адзнятая для тэлеканала ОНТ. Калі вас запросяць на такую праграму, якім будзе ваш адказ? Ну, пытанне, мы будзем кансультавацца ўнутры арганізацыі, разумець, хто суразмоўца, ці варта нам ісці. Рыгор Кастусёў, ён ужо атрымаў велізарную крытыку з боку грамадства. Але пры гэтым і велізарныя нейкія плюсы. Былі людзі, якія выказваліся, што да, ўсё ж такі трэба ісці на такія шоу. Гэта зразумела, але варта разумець, што ёсць, скажем, пытанне да ўсяго гэтага, каб цябе не выкарысталі дзеля статыстыкі і дзеля таго, каб не паказаць, што працэс ідзе, вось ён далучыўся, але па выніках нічога не мяняецца. Таму што самае галоўнае зараз патрабаванне у людзей, у палітычных арганізацый, у палітычных ініцыятыў, у былых штабоў дэмакратычных кандыдатаў, гэта вызваленне палітвязняў, спыненне гвалту, гэта пачатак перамоўнага працэсу, гэта вызначэнне часу правядзення новых выбараў, прычым не толькі прэзідэнцкіх, аднак і парламенцкіх. Зразумела. Глядзіце, Александр Дабравольскі, ён, здаецца, прадстаўляе партыю АГП, ён стаў адным з першых так званых дарадцаў Светланы Ціханаўскай. Да? Называецца, я працытую, стаў старшым дарадцам. І, атрымліваецца, яна абірае ўжо нейкую сваю каманду, да? Гэта называецца яе прадстаўнікі у самых розных сферах, там, у сферы маладзёвай палітыкі, там, сілавых органаў. Скажыце, пазіцыя БСДП грамады, ёсць партыйцы вось сярод паплечнікаў Ціханаўскай, вось гэтых памагатых Ціханаўскай? Няма? Хацелі б вы далучыцца, не хацелі? І ці абмяркоўваецца гэта тэма ўвогуле? Ну, на дадзены момант нашых партыйцаў, якія працуюць у штабе Светланы Ціханаўскай, няма. Тым не менш, я мяркую, што дзеля каардынацыі і кааперацыі павінна быць пляцоўка з усімі дэмакратычнымі арганізацыямі, былымі штабамі, якія з'явіліся у часе выбарчай кампаніі альбо пасля яе, дзеля таго, каб разумець, якая мусіць быць стратэгія, у тым ліку ў перамоўчым працэсе з улады. Таму на будучыню... Глядзіце, я вас пераб'ю. Атрымліваецца, вы кажаце, што мусіць быць такая пляцоўка, дзе розныя штабы маглі нешта абмяркоўваць. Мусіць быць, яна ўжо ёсць. І хто мусіць быць ініцыятарам гэтай пляцоўкі? Ну, тут адказаць складана, таму што мы бачым, што першапачаткова такой пляцоўкай для перамоўчага працэсу, для так званага транзіту ўлады павінна была стаць каардынацыйная рада. Але мы бачым, як улада яе растлушчыла, частку сябраў кінула чальцоў гэтай арганізацыі, не арганізацыя, ініцыятывы кінула ў застенкі, частка вымушана была пакінуць Беларусь, і потым мы далі назіраем трансфармацыю, што тыя, што засталіся тут, яны вельмі такія, ну, іх можна назваць палітычнымі вегетарыянцамі, бо яны не могуць
крытыкаваць і мець уплыў на сітуацыю тут у Беларусі. Тыя, хто за мяжой, яны адарваныя ад працэсу і таксама ўжо фактычна не маюць уплыву. І мы бачым, што ўжо ў нейкай ступені назіраецца падзел гэтай каардынацыйнай рады, калі тыя, хто за мяжой, яны ўжо пачынаюць ствараць свае ініцыятывы. Давайте тады пагутарым пра адносіны з каардынацыйным саветам, з каардынацыйнай радай. Да? Ці ёсць нейкі кантакт, ці ідуць нейкія перамовы, ці БСДП асобна, каардынацыйная рада асобна? Ніякіх перамоўных працэсаў з каардынацыйнай радай зараз няма. І я бы сказаў, што мы не лічым гэты напрамак перспектыўным для нашай арганізацыі па шэрагу разнастайных прычын. І бадай адна з асноўных з'яўляецца ў тым, што БСДП з'яўляецца арганізацыяй, то бок не прадстаўніцай, скажам, некалькіх там асоб, так, альбо адной асобы. Так. У каардынацыйнай радзе сабраны выключна асобы, якія з'яўляюцца там недзе кіраўнікамі, але там не прадстаўлены структуры. То бок на першапачатковым этапе, калі гэта все задумлялася, шэраг палітычных арганізацый, яны звярталіся аб тым, каб такая пляцоўка, і яна складалася з суб'ектаў. Так, і шэраг палітычных партый накіроўвалі свае заяўкі дзеля таго, каб стаць суб'ектамі ў гэтай радзе. Але далей мы ўбачылі, што гэта рада асобаў, а калі глядзець па персанальнаму складу, то фактычна гэта 2/3 гэта прадстаўнікі штаба Бабарыкі. Таму ў нейкай ступені мы ускосна расцэньваем гэту каардынацыйную раду як аргкамітэт па стварэнні партыі Віктора Бабарыкі. Глядзіце, а ці не ёсць гэта вынікам рознага разумення, можа быць, палітычнага працэсу? Я зараз намякаю на, памятаеце, былі праймерыс яшчэ паўгода таму, апазіцыя, скажем так, тое, што лічылася там апазіцыяй, да, ў двуххосе. Па сутнасці, можа, людзі, якія жылі ў такім дысідэнцкім жыццём, да, яны прызнаваліся, што сабраць 100 000 подпісаў за нейкага апазіцыйнага кандыдата амаль нерэальна. Потым мы бачылі, як адразу 3 новыя абсалютна імёны, да, яны просто вельмі хутка набралі па 100 000 подпісаў, і сітуацыя каласальна змянілася. Вось як бы вы характарызавалі зараз стан таго, што людзі называюць словам старая апазіцыя? Я бы сказаў, што зараз адбываецца перагрупіроўка унутры арганізацыі, унутры дэмакратычнага поля, таму што фактычна тыя, хто ўдзельнічаў у апошняй выбарчай кампаніі, яны мала чым адрозніваюцца ад папярэднікаў. За выключэннем аднаго, яны не маюць такога вялікага палітычнага вопыта, але я б сказаў, што вопыт палітычны, які мела папярэдняя апазіцыя, яна, на жаль, не з'яўляецца станоўчым, таму што прыналежны да грамадска-палітычных арганізацый у Беларусі гэта не з'яўляецца гісторыяй поспеху. Гэта з'яўляецца гісторыяй дысідэнцтва, то бок гэта з'яўляецца гісторыяй, калі ты хочаш быць героем, гэта значыць трэба загінуць, хочаш быць пакутнікам, значыць трэба сядзець. А грамадства, яно знаходзіцца пасярэдзіне, бо філасофія людзей, яна такая кшталту жыві і радуйся. Глядзіце, а не атрымоўваецца так, што каардынацыйная рада, яна нібы дыстанцуецца ад гэтага негатыўнага досведу старой апазіцыі? Так, яна дыстантавалася, яна спрабавала гуляць самастойна, і я разумею, што калі б нават на мітынгі Ціхановскай не хадзілі людзі, прадстаўнікі старой апазіцыі з бел-чырвона-белымі сцягамі, то я не ведаю зараз, пад якім бы сцягам адбываліся пратэсты. То бок адбыўся такі сімбіоз, што называецца не дзякуючы, а насуперак. Так? І натуральна, што тыя штабы, тыя арганізацыі, ініцыятывы, якія ўдзельнічалі ў апошняй выбарчай кампаніі, то, што яны іх нельга назваць, што яны перамаглі, скажем, і чагосьці дасягнулі большага, чым папярэднікі, так, папярэднія палітычныя арганізацыі. Яны ўвайшлі фактычна той жа самы статус апазіцыі, і толькі што са зменай. Адбылася змена пакаленняў, адбылася моцная палітызацыя насельніцтва Беларусі, развіццё тэхналогій вельмі моцна паўплывала на гэта. І, конечно, сітуацыя з каранавірусам, якая загнала, скажем, стомленасць ад яе, што, на маю думку, людзей прымусіла, скажем, палітызавацца. Таму што яго адмаўленне, яно прывяло да гэтых
да палітычнага расчаравання дзеючай улады значна шырэйшым, чым гэта было раней. Канешне, вось гэта, я лічу, гэта, конечно, вялікае дасягненне, то, што грамадства, яно вот зараз пратэстуе не проста апазіцыя, зараз пратэстуе народ. Глядзіце, народ пратэстуе, і ў той жа час вы шмат увагі надавалі такую рэч, як развіццё і разбудова менавіта партыі. Да? Вы выходзілі з ініцыятывай развіваць закон аб партыях, да? Выходзілі з ініцыятывамі пра тое, што мусіць быць выборы па партыйных спісах. Ну, скажем так, палітыка мусіць развівацца праз партыі. Да? Калі коротко сказаць, была ваша пазіцыя. Глядзіце, наколькі гэта актуальна і што трэба зрабіць на сёння, да, каб людзі, вось тыя, якія выходзяць на вуліцы, да, вось вся гэта велізарная грамада, каб яна пайшла па партыях. Ну, пакуль гэта грамада, яна пачала структурироваться на ўзроўні лакальных супольнасцяў. Раней такога не было, і гэта такі элемент вельмі цікавы, тому што, напрыклад, нават у заходняй Еўропе спрабуюць штучна насадзіць актыўнасць вось гэтую лакальную. А тут у Беларусі яна з'явілась таксама не дзякуючы, а насуперак. Так, і вось гэтыя людзі ўжо ў дварах там перазнаёміліся, культурны пратэст такі пачаўся. Значит, людзі пачалі запрашаць там спікерам, публічныя лекцыі праводзіць, то бок ідзе працэс адукацыі. Яны пакуль не бачаць палітычныя партыі па той прычыне, таму што няма выбараў у мясцовыя саветы, няма выбараў у парламент. Як толькі пачнуць набліжацца выбары, яны зразумеюць, што дзеля таго, каб ісці і прапаноўваць людзям, трэба платформа. Патрэбна палітычныя, скажем, лозунгі, а не пазіцыя супраць. І яны зразумеюць, што вылучыцца ад палітычнай партыі значна прасцей, таму што, напрыклад, калі ў парламенту 1000 подпісаў, гэта сабраць не кожны можа. У мясцовыя саветы паменей, але ўсё роўна гэта працэсы значна прасцей. І прасцей працаваць камандай. Натуральна, у БСДП ёсць вялікая колькасць сваіх напрацовак па законапраектах, гатовых, якія можна прымаць хоць зараз у палаце прадстаўнікоў за аснову. І вось гэта той багаж, які адрознівае нашу партыю ад вялікай колькасці іншых ініцыятыў, дэмакратычных арганізацый, палітычных партый, аргкамітэтаў. То бок мы можам прапанаваць, пачынаючы ад праекта канстытуцыйных змяненняў у Беларусі, сканчваючы звычайнымі праектамі законаў нават там аб упаўнаважаных па правах чалавека, аб судаўладкаванні, аб палітычных партыях зараз мы будзем прымаць цэнтральным камітэтам таксама наша бачанне. Это цалкам распрацавана. І, канешне, не трэба зараз падмяняць паняцці у палітычным дыскурсе, што зараз трэба рэформы, і ўсё зменіцца, і ўсё далей будзе добра. Зараз патрэбна проста ўсталяваць дэмакратыю ў Беларусі, правесці нармальныя, свабодныя, справядлівыя выбары. Калі ўлада не хоча пачынаць з прэзідэнцкіх выбараў, так, давайте пачнем з парламенцкіх, таму што гэта устойлівасць. Да? І тады гэты новы парламент, ён мусіць прыняць вось гэтыя змены ў закон аб палітычных партыях, там, аб масавых мерапрыемствах, там, аб сродках масавай інфармацыі і шэраг іншых, якія не дазваляюць палітычным партыям выйсці на авант-сцэну. Вось, таму... Глядзіце, сама, на мою думку, актуальна зараз пытанне вам задам, да? А як вы лічыце, як мусіць ўлада мяняцца? Зразумела, што мы не можам ужо вярнуцца вось у тыя часы да 9 жніўня. Да? Гінуць людзі, на жаль, да? І стужка навінаў проста жахлівая. Да? І вось у гэтых умовах, якія маем цяпер, які механізм улады, на вашу думку, быў бы самы аптымальны? На мою думку, першае, гэта павінна з'явіцца палітычная воля на урэгуляванне палітычнага крызіса, у якім знаходзіцца Беларусь. Трэба вось гэта адкінуць вось гэтыя сярэднявечныя метады змагання з іншадумствам, маецца на ўвазе праз падаўленне сілай. Гэта не спрыяе кансалідацыі грамадства, падзяленню. А як так прымусіць адну асобу ў краіне, да? Каб спыніўся гэты гвалт. Ну, пакуль што мы гэтага ж не бачым. Я не выключаю, што грамадства павінна прапанаваць пэўныя гарантыі, што ў выпадку змены гэтай улады, у выпадку, скажем, дамоваздольнасці, то бок будзе забяспечана бяспека. Нават не гледзячы на тыя ахвяры, якія ўжо прынесены. Тыя ахвяры, таму што мы знаходзімся ў сітуацыі, калі грамадзянін Лукашенка не з'яўляецца легітымным прэзідэнтам Беларусі, але з'яўляецца чалавекам, які ўтрымлівае ўладу, дзякуючы праваахоўнікам, спецслужбам, войску, а таксама велізарнаму апарату
чыноўнікам, бюракратыі, номенклатуры. Вось гэты момант трэба таксама улічваць. І ў нейкай ступені яны таксама разумеюць, што яны належаць да гэтай сістэмы. Яны зараз вельмі добра кансалідаваліся. Таму што, скажем, яны, тыя, хто не падтрымліваў іх альбо ў меншай ступені падтрымліваў, яны падвальвались. Ужо вядома, што некалькі соцень, а можа быць і нават да 1000 супрацоўнікаў міліцыі, праваахоўных органаў, яны пакінулі свае пасады, нехта гучна, нехта менш гучна, але ўлада ўсё роўна яна кансалідавалася. І гэты момант трэба таксама ўлічваць. І калі мы нарэшце адбудзецца, што выйдзем, эскалацыя канфлікта, яна будзе надалей узвышацца. Гэта фактычна такая гібридная грамадзянская вайна супраць сваіх грамадзян. Гэта насамрэч все часцей мы сустракаем. Глядзіце, а што гэта мусіць быць? Все ж таки нейкі кольны стол, не кольны стол. Хто мусіць весці перамовы з уладамі? Ці гэта чалавек мусіць проста з'ехаць, і тады хто будзе весці далей перамовы, як мяняць краіну? Я мяркую, што гэта не павінна па меншай меры выглядаць так, як нам хоча прапанаваць улада на всебеларускім народным сходзе, сабраць усю вось гэту грамаду, запрасіць туды там прадстаўнікоў з таго, што было агучана на дзяржаўных тэлеканалах, у тым ліку прэм'ераў. Галоўченка, это кіраўнікоў палітычных партый усіх, каб яны там для статыстыкі пастаялі. Улада потым звярнула ўвагу, што і яны тут таксама былі. Скажам, яны там прадстаўляюць дробны працэнт, які ні на што не ўплывае. Гэта таксама прафанацыя. Калі ёсць супрацьстаянне ў грамадстве, то патрэбна два бакі. Так? Патрэбна і аднолькавая колькасць, 50 на 50. Хто будзе міратворцам, хто будзе спікерам, вядучым, скажем, гэта павінна таксама быць нейтральная асоба. І самае важнае пасля гэтага круглага стола павінна пачынацца, як кажуць, змены ў грамадстве, а не проста забалтванне, зашатванне. Зараз не патрэбна ніякая канстытуцыйная рэформа ў Беларусі, і ўлада спрабуе зараз забалтаць гэту справу. Трэба выконваць канстытуцыю проста. Таму што нават новая канстытуцыя, она не будзе гарантам таго, што яна будзе выконвацца. Глядзіце, зараз прынцыповае пытанне. Вось вы назвалі некалькі прозвішчаў, там Галоўченка. Увогуле, калі мы возьмем кабінет міністраў, бачна, што большасць гэта ж выхадцы з сілавога блоку. Я б сказаў, нават з КДБ. Нават з КДБ. Глядзіце, ці можна назваць кіраўніцтва на сёння словам хунта? Скажем, вайскоўцы прыйшлі да ўлады, да, і утрымліваюць яе. Ну, ускосна я б не сказаў, што гэта можна назваць хунтай. Я б вярнуўся да класіфікацыі палітычных рэжымаў. Ёсць у паліталогіі такі рэжым, называецца, гэта рэжымы не патрыманіяльнага кшталту. І гэта адзін з разнастайнасцяў, які можна ацаніць Беларусі, гэта султанізм. Там, дзе ўлада правадыра не звязана традыцыямі, і да яго панавання дадаецца апарат бюракратыі альбо армія. Альбо і тое іншае. Таму фактычна гэта султанізм, гэта з пазіцыі не культурніцкай, гэта з паліталагічнай. То бок, і атрымліваецца, што ёсць чалавек, які расстаўляе, і гэтыя дзве структуры, бюракратыя і армія, там праваахоўнікі, яны дапамагаюць яму утрымаць уладу. Гэта будзе больш карэктна, тому што хунта это калі ўсё ж такі захопліваюць уладу. Зразумела, а калі вось вы кажаце, мусіць быць 50 на 50, тады хто мусіць размаўляць з султанам? Ну, у першую чаргу... Такі самы султан мусіць быць на... У першую чаргу, на маю думку, як бы гэта мог выглядаць перамоўчы працэс. Гэта суб'екты, так, гэта, на маю думку, гэта палітычныя партыі, в першую чаргу, хто належыць да апазіцыі, хто на працягу ўсіх 26 год ён выступаў апанентам дзеючага рэжыму. Па-другое, гэта павінны быць новыя ініцыятывы, якія зарадзіліся пасля гэтых прэзідэнцкіх выбараў. Гэта, натуральна, штаб Ціханаўскай, гэта прадстаўнікі каардынацыйнай рады, умоўны, скажем, штаб Віктара Бабарыка. Гэта таксама прадстаўнікі чыноўнікаў, якія стварылі свае ініцыятывы. Маецца на ўвазе Павел Латушка з яго ініцыятывы НАО. Не выключаю, што гэта можа быць таксама былы амбасадар Лішчэня са сваёй таксама і ініцыятывы. Я не выключаю. А вы іх не далучаеце да каардынацыйнай рады? Вы вылучаеце ў асобную групу? Я асобная група, таму што Лішчэню не ўзялі ў каардынацыйную раду, а Латушка, ён ужо стварыў сваю ініцыятыву, хоць фармальна яшчэ
медыйна ён спрабуе мець, скажем, да яе дачынення. Я не выключаю, што да гэтага працэсу мусіць далучыцца на нацыянальным узроўні таксама дэмакратычныя прафсаюзы. Кангрэс беларускіх дэмакратычных прафсаюзаў, таму што гэта таксама суб'ект, які ўплывае на сітуацыю ў Беларусі. Мы бачым страйкі, якія адбываюцца, мы бачым шэраг вялікіх працоўных калектываў, мы бачым, што людзі пачалі уваходзіць у прафсаюзы в апошнія часы, і гэта таксама той суб'ект, які набірае абароты. І я б хацеў сказаць, што пасля гэтых выбараў таксама назіраецца прыліў у палітычныя партыі. Як бы гэта не гучэла, там можа быць дзіўна, хоць яны не ўдзельнічалі ў гэтай выбарчай кампаніі, але гэта не азначае, што іх няма. Бо людзі, то, што зараз адбываецца, фактычна, на маю думку, адбываецца структурыраванне грамадства па поглядах. І гэта адбываецца толькі ад таго, што лідары вулічныя, яны у турмах, экс-кандыдаты альбо тыя, хто спрабаваў ім стаць, альбо за мяжой, альбо таксама зняволены. На месцах няма такіх яркіх лідараў, якія бы каардынавалі і займаліся арганізацыяй пратэстаў. І, на маю думку, адбываецца такое паразуменне ў людзей, што, напрыклад, палітычныя партыі, таксама як носьбіты ідэалогіі, таксама маюць права на далейшае існаванне, тым больш, што стварыць партыю з нуля, гэта каштуе проста неверагодных высілкаў і рэсурсаў, і прасцей, на маю думку, проста выбраць тую, якая зараз ёсць, дапамагчы ёй, як кажуць, адрадзіцца, аднавіцца, таму што мы ведаем статус партыі. Яны, скажем, все перажываюць крызіс, як праўладныя, так і дэмакратычныя. І калі хтосьці будзе гаварыць, што ў іх все цудоўна, абсалютна гэта будзе поўная неправда і крывадушша, таму што у нас няма палітычнага працэсу, у нас няма дзяржаўнага фінансавання палітычных партый, у нас няма адкрытых свабодных выбараў дзеля таго, каб партыі маглі, як кажуць, быць пасярэднікам паміж уладай, скажем, і грамадствам, альбо, скажем, праз прадстаўнічыя органы прадстаўляць інтарэсы грамадства. Зразумела. Часу застаецца нешмат. Калі можна каротка адказаць, як вы лічыце, вось гэтае такое, як кажуць, безвремя, вось гэтая цяперашняя сітуацыя, якая мы і назад не можам вярнуцца, і наперадзе пакуль што не зразумела што, да? Як доўга яна можа трываць? Палітычны крызіс, калі браць гісторыю, паліталогію, то ён можа цягнуцца ад некалькіх месяцаў да некалькіх год. І, канешне, тут ускосныя такія чыннікі, якія могуць уплываць на сітуацыю, гэта таксама эканамічная сітуацыя. І мы разумеем, што нават калі мы эканамічна вельмі моцна правалімся, мы не развалімся як дзяржава, бо ў нас ёсць прыклады, і значна горшыя у Европе, напрыклад, на прыкладзе Малдовы, як дзяржава, скажем, існуе, так, яе эканамічны дабрабыт грамадзян вельмі нізкі, але яна ад гэтага не развальваецца. То бок у нас ёсць куды падаць. Але калі ўлада, скажем, яна гатова клапаціцца не толькі пра сваё утрыманне, але і пра дабрабыт грамадзян, то яна, конечно, павінна разумець, што павінны адбывацца трансфармацыйныя працэсы. Не проста намінальныя, не тое, што яна хоча зараз канстытуцыю памяняць, яшчэ нейкія іншыя законы, і мы зараз станем жыць лепей. Не, гэта не здымець вось гэтае пытанне, таму што грамадства, яно моцна палітызавалася, актывізавалася, яно хоча удзельнічаць у прыняцці рашэнняў. Дзякуй вялікі, Ігор Петрович. Гэта была праграма БСДП News. Ставьте лайки, подписывайтесь, абавязкова пакажыце гэту праграму сваім сваякам і сябрам. В студыі быў Александр Буракоў. Да наступнага выпуску.